Меня зовут Тетяна. Я гісторык, у мінулым экскурсаводка і таксама адукатарка. Астатніх гадоў 10, калі не больш, я займаюся тэмай Халакоста. У кожнага ёсць свой шлях, як мы прыйшлі да гэтай тэмы. Асабіста для мяне было дзіўна, што калі я вучылася ў школе, нам ніколі не казалі пра Халакост, мы толькі вывучалі Вялікую Айчынную вайну. І тое, што ў Мінску было буйное гета, я даведалася толькі студэнткай першага курса універсітэта. Я тады вучылася ў педагагічным універсітэце, і мы хадзілі на тэрыторыю былых яўрэйскіх могілак, у нас там адбывалася фізкультура. І калі я даведалася, што гэтая тэрыторыя звязана з Менскім гета, я зацікавілася гэтай тэмай. Спачатку гэта была атэстацыя на экскурсавода па тэме Мінскага гета, але пасля да тэмы дадаваліся яшчэ і такія месцы, як тэрыторыя былых канцэнтрацыйных лагероў, таксама тэрыторыя былых гета, і таксама больш я зрабіла такі ўхіл, каб даведацца пра культуру памяці аб Халакосце, тое менавіта, як мы захоўваем памяць пра гэтую трагічную, сумную гісторыю. Астатніх 2 гады я займалася таксама тэмай Халакоста, але ў перспектыве школьных падручнікаў. Я аналізавала, як гэтая тэма прадстаўлена ў польскіх і беларускіх падручніках за астатніх 30 гадоў. І сапраўды, гэта таксама можна лічыць як адзін з такіх накірункаў развіцця культуры памяці, то есть то, як кажуць пра гэта ў школьных падручніках, і то, як людзі даведваюцца ўвогуле пра гэтую тэму. Таму мая дарога да гісторыі культуры памяці пра Халакост і ўвогуле Халакоста, яна пачалася з таго, што я пра гэта не ведала, і толькі ўжо ў сталым узросце, калі была студэнткай, гэтай тэмай зацікавілася. Сёння я паставіла такую мэту вам крышку паказаць гэтую тэму, прывесці прыклады, на мой погляд, такіх вельмі важных месц памяці, якія знаходзяцца на тэрыторыі Беларусі, Польшчы і Нямецчыны, бо розныя погляды ёсць на розныя падзеі, і можа нават мы сёння з вами паспрабуем знайсці нейкі адзіны шлях, які можна было выкарыстаць для 3 гэтых краін. Перад тым, як я пачну свой расповед, калі у вас будуць пытанні, можна іх пісаць на чаце, і таксама у нас у канцы лекцыі застанецца абавязкова час, і мы з вами яшчэ можам падыскутаваць ці абмеркаваць гэтую тэму. І першы слайд, які вы бачыце, гэта фотаздымак, які я рабіла мінулым летам. Гэта горад Ваймар у Нямецчыне, і гэта дом. Зараз гэты дом называюць, што гэта дом яўрэйскай сям'і, якая яго набыла ў канцы 19 стагоддзя. І да 1942 года там жылі яўрэі. Але, на жаль, так здарылася, што ў часы вайны гэтая сям'я знікла. Яна была забіта. І як напамін пра лёс гэтай сям'і ёсць шыльда на нямецкай мове, якая распавядае гісторыю, як тут з'явіліся першыя уласнікі і як скончылася іх гісторыя. На жаль, яны ўсе загінулі ў часы Халакоста ў канцэнтрацыйных лагерах. Калі казаць увогуле пра Халакост, перш за ўсё варта адзначыць, што гэта такое. Звычайна мы выкарыстоўваем як такія словы, як шоа, катастрофа і заглада. Заглада гэта польскае слово. І гэта перакладаецца як, напрыклад, бедства, катастрофа. І мы звычайна пазначаем гэта палітыку, якая праводзілася у адносіне да яўрэяў падчас нацыстаў з 1933 па 1945 год. І як вынік гэтай палітыкі гэта было забойства 6 мільёнаў яўрэяў. Гэта вельмі жудасная лічба, вельмі страшная, бо кожны з гэтых людзей гэта быў нейкі непаўторны сусвет. Гэта былі дзеці, гэта былі дарослыя, гэта былі вядомыя і невядомыя асобы. І таму, калі мы з вами кажам пра Халакост, мы маем на ўвазе падзеі, якія адбываліся ў перыяд з 33 па 45 год, якім вынікам стала забойства 6 мільёнаў чалавек. Зараз вы можете пабачыць фотаздымак. Гэта зроблен фотаздымак у Нямецчыне. У Нямецчыне, у Берліне ёсць мемарыял у памяць забітых еўрапейскіх яўрэяў. Пра яго яшчэ сёння будзе расповед. І не шмат людзей ведае, што пад гэтымі плітамі знаходзіцца музейная экспазіцыя. І калі туды спусціцца, першае, што ты бачыш 6 фотаздымкаў. І вось гэтыя 6 фотаздымкаў, яны нібыта адсылка да лічбы 6 мільёнаў чалавек. І калі паглядзець, гэта розныя людзі. Гэта жанчыны, мужчыны, дзеці, гэта ў нас старога ўзросту, больш маладзейшыя людзі. І гэта таксама напамін пра тое, што было такое Халакост.
Калі казаць, чаму менавіта ўзнікла ідэя правесці менавіта зараз гэтую лекцыю, 27 студзеня мы будзем адзначаць міжнародны дзень памяці ахвяр Халакосту. Гэты дзень быў усталяваны Генеральнай асамблеяй ААН у 2005 годзе, і ў сувязі з гэтым адбываецца вялікая колькасць мерапрыемств. Гэта могуць быць адукацыйныя мерапрыемствы, гэта могуць быць экскурсіі. Чаму менавіта гэтая дата была выбрана? Усё проста. 27 студзеня 1945 года быў вызвалены самы буйны лагер на тэрыторыі Еўропы, гэта Аўшвіц-Біркенау, пра які сёння таксама будзе ўзгад. Зараз вы таксама бачыце фотаздымак, гэта частка Біркенау, частка гэтага страшнага месца, і як памяць, людзі, калі бываюць там на экскурсіях, яны пакідаюць жывыя кветкі. Таму кожны раз, калі ты там знаходзішся ці на экскурсіі, ці проста, ты можаш пабачыць, як людзі шануюць памяць пра гэтыя падзеі. Калі казаць пра культуру памяці, мы сёння будзем з вамі ў асноўным гутарыць пра музеі, пра розныя аб'екты, якія можна пабачыць на тэрыторыі розных гарадоў, розныя помнікі, мемарыяльныя комплексы. І таксама мы будзем з вамі казаць пра 3 краіны. Гэта ў нас Беларусь, Польшча і Нямецчына. Я паспрабую вам паказаць Беларусь і Польшчу менавіта як тыя краіны, якія мы лічым як ахвяры, бо вялікая колькасць яўрэяў загінула на тэрыторыі гэтых 2 краін. І таксама паспрабую паказаць, як у Нямецчыне, якую мы лічым спраўцам, як там ушаноўваецца памяць пра яўрэяў. Пачнем мы з вамі з таго, што на тэрыторыі Беларусі на пачатак вайны жыло 900 тысяч яўрэяў. На жаль, за гады вайны колькасць яўрэйскага насельніцтва скарацілася на 2/3, і 600 тысяч чалавек яны былі забітыя ў гэтыя часы. Паўстае пытанне, як захоўваецца памяць зараз і раней пра гэтыя падзеі. Пачнем з таго, што ў 1969 годзе быў адчынены мемарыяльны комплекс Хатынь. Я не буду зараз распавядаць гісторыю Хатыні, мне заўсёды цікавіла тая частка, у якой знаходзіцца сцена жалобы. Гэта вялікая сцена, у якой ёсць нішы, і ў гэтых нішах напісана месца, гэта можа быць канцлагер, гэта можа быць лагер смерці, месца масавых знішчэнняў. Напісана яго канкрэтная каардыната, гэта назва горада ці мясцовасці, і таксама колькасць. І вось калі мы з вамі былі бы ў Хатыні, мы бы з вамі пабачылі. Мінск, раён улицы Республиканская, Шорная, Калгасная, Няміга, у канцлагеры знішчана каля 80 тысяч чалавек. Я калі на гэта гляжу, у мяне адразу пустае пытанне, што за канцлагер, чаму даны назвы гэтых вуліц, і я таксама думаю, это 1969 год, адносна далёкі ад нас год, чаму менавіта так напісалі. Зараз ужо вельмі проста сказаць, што тут была скіраванасць на тое, каб напісаць, што гэта было Мінскае гета, але ў тыя часы гета не выкарыстоўвалі слова, на мемарыяле яго немагчыма было напісаць. Таму і напісалі Мінск, канцлагер і назвы вуліц. Чаму менавіта важна казаць пра ўвогуле пра Мінскае гета? Справа ў тым, што Мінскае гета гэта адно з буйнейшых гетаў, які знаходзілася на тэрыторыі Беларусі. Гета было створана у ліпені 1941 года і праіснавала да кастрычніка 1943 года. І лічба, колькі там загінула людзей, яна вар'іруецца ад 80 до 100 тысяч чалавек. Уявіце сабе, на мяжы у Мінску 40 вуліц, гэта была тая частка, дзе змяшчаецца вялікая колькасць людзей. Калі глядзець на мапу, якую вам зараз я паказваю, гэта план, які быў складзены ў 2018 годзе. Тады быў выдадзены метадычны дапаможнік Мінскае гета для школьнікаў. Там была створана мапка, каб паказаць, якое месца ў Мінску займала тэрыторыя Мінскага гета. Тут можна пабачыць, напрыклад, такую тэрыторыю, як Зондар гета. Гэта тэрыторыя для дэпартаваных яўрэяў. Пра дэпартацыю мы таксама з вамі пагутарым. Унізе, у левым угле, мы з вамі можам пабачыць вуліца Мэблевая і пабачыць з вамі могілкі. Гэта вось якраз тое месца, дзе яшчэ некаторы час таму студэнты Беларускага тэхналагічнага універсітэта займаліся фізкультурай. Таксама мы з вамі можам пабачыць такія важныя месцы, як Юдэнрад, камітэт, які займаўся яўрэйскімі справамі. Можам пабачыць месца Яма, адно з найглаўных месц памяці на тэрыторыі былога Мінскага гета. Калі казаць пра Мінскае гета,
Мы з вами зараз паглядзім, якія помнікі, калі былі там усталяваныя. Мой погляд, я ўсе вам не буду акрэсліваць, толькі такія найбольш важныя. Першы помнік — гэта ў нас помнік Чорны абеліск. Уявіце сабе, 1947 год. Тыя, хто перажылі Халакост, яўрэі, яны вяртаюцца ў Мінск. Але пасля вайны было страшна казаць, што ты быў яўрэем, і таму шмат людзей, хто скрываў сваё паходжанне. То есть яны пра гэта не хацелі распавядаць. І ў 1947 годзе у Мінску, на тым месцы, якое мы зараз называем Яма, быў усталяваны першы на тэрыторыі Саветаў помнік на мове ідыш. Калі казаць пра гэты помнік, мы яго называем Чорны абеліск. Вы бачыце, як і фотаздымак яшчэ савецкіх часоў, і сучасны стан. Мы з вами бачым, што гэты помнік, ён прысвечаны тым яўрэям, якія загінулі 2 сакавіка 1942 года. Гэта быў пагром, які называюць прымскі пагром. І па падліках каля 5000 чалавек у гэтым пагроме яны загінулі, яны былі пахаваны ў гэтым месцы. Што цікава, аўтарам гэтага тэкста з'яўляецца Хайм Альцінскі, ён быў паэтам, яму таксама за актыўны ўдзел у усталяванні гэтага помніку ён быў рэпрэсаваны далей. І Каменацёс, таксама, які браў удзел у стварэнні гэтага мемарыяла, ён таксама пастрадаў за тое, што ён спрабаваў увекавечыць памяць пра тых, хто загінуў на тэрыторыі Ямы. Апроч Чорнага абеліска, насупраць знаходзіцца група, якую называюць тыя, хто ідуць на смерць. На рускай мове это ідущие на смерць. Гэтая частка паўстала ў 2000 годзе, і гэтая частка паўстала з дапамогай такіх людзей, як Леаніда Левіна, Фінскага і таксама Эльзы Полак. Калі спрабавалі стварыць мемарыяльную частку, было вырашана дадаць скульптурную групу. Прычым, калі глядзець на фотаздымкі, мы з вами пабачым, што мы з вами не бачым такіх чёткіх рыс твараў людзей. Мы з вами бачым постаці, якія спускаюцца ўніз, якія ідуць на смерць. Наверсе стаіць скрипач. Напэўна, гэта той чалавек, які грае астатнюю ў сваім жыцці мелодыю. Самы, напэўна, цікавы факт, які датычыцца гэтай скульптурнай групы, тое, што Эльза Полак, пра якую я ўзгадвала, яна сама перажыла Аўшвіц-Біркенау. І толькі той чалавек, які перажыў менавіта ўсе жахі Другой сусветнай вайны, ён мог паказаць усе тыя пачуцці, якія датычыліся падзей таксама гэтай вайны. Вельмі цікава, як яна ўвогуле казала пра тое, як яна прыйшла да скульптуры. Я крышку працытую. Чалавек стварыў гэтыя жахі, але не знайшоў мовы, каб іх апісаць. Успаміны заставаліся жывымі і паштурхоўвалі мяне. І так я прыйшла да скульптуры. І вось менавіта, калі яна стварыла гэтую групу, калі на яе глядзіш, ты сапраўды хоць часткова можаш адчуць усю тую боль, ці нават паспрабаваць уявіць, што перажывалі людзі у часы, калі на тэрыторыі Мінска існавала менскае гета. Таксама варта зазначыць, што Яма — гэта вельмі сімвалічнае месца. Гэта, напэўна, адно з тых месц памяці, якое, не гледзячы на ўсе перашкоды з боку ўлады, гэта было тое месца, якое наведвала вялікая колькасць людзей. І вы бачыце фотаздымак, зроблены ў савецкія часы, і фотаздымак, які зроблены зараз. Нават і у нашыя часы, звычайна пасля 9 траўня туды прыходзяць людзі. Людзі прыходзяць падчас 2 сакавіка, каб узгадаць ахвяр прымскага пагрома. І таксама ў гадавіну ліквідацыі мінскага гета ў кастрычніку таксама там збіраецца вялікая колькасць людзей. Калі мы апытвалі былых вязняў менскага гета, яны казалі, што мы маглі не бачыць сваіх знаёмых яўрэяў цэлы год, але было месца, дзе можна было з імі сустрэцца, і гэта была менская Яма. Таксама на тэрыторыі былога менскага гета знаходзяцца памятныя знакі, якія ўсталяваны ў памяць пра дэпартаваных яўрэяў з заходняй Еўропы. Гэта таксама вельмі важны момант. Вось я на пачатку, калі была мапа, звяртала ўвагу на дэпартацыі. На тэрыторыі менскага гета знаходзілася зондэргета, дзе ўтрымліваліся яўрэі, дэпартаваныя з розных гарадоў еўрапейскіх, шмат было з Нямецчыны. І першы помнік, ён паўстаў у 1993 годзе, і ён быў прысвечаны гамбургскім яўрэям. Паступова тут з'яўляліся новыя помнікі. Калі глядзець, гэта звычайныя стэлы, на якіх ёсць тэкст на рускай мове, на нямецкай, таксама ёсць на
ідыше, і можна паглядзець на іўрыце, і можна паглядзець, як гэта выглядала на момант 2016 года. Актуальных у меня фотаздымкаў, на жаль, няма, таму буду паказваць вам фотаздымкі, якія датычыліся менавіта часоў 2016-2020 гадоў. Таксама вельмі цікавы момант, звязаны з тэмай дэпартацыі. У гэтым годзе я была ў Брэмене, і ў Брэмене на будынку чыгуначнага вакзала ёсць табліца, на якой напісана, што адсюль былі дэпартацыі ў 1941 годзе да Мінску. Што цікава, у Мінску таксама была падобная шыльда. Яна была ўсталявана ў 1991 годзе, і яна знаходзілася на адной з вуліц Менска на былой тэрыторыі Менскага гета. І так здарылася, што гэтую табліцу скралі, і яе шукалі, нават прапаноўвалі грошы, каб вернулі гэтую табліцу. Табліца была вернута, і калі яе вернулі, яе захоўвалі ў гістарычнай майстэрні. Зараз яна перажывае сваю перабудову, спадзяюся, хутка яна таксама адчыніць дзверы для наведвальнікаў, унікальнае месца таксама. І арыгінал, ён знаходзіцца ў гістарычнай майстэрні, а на вуліцы, перакрыжаванні вуліцы Сухой, каля кінотэатра, насупраць кінотэатра Беларусь, можна пабачыць рэпліку гэтай шыльды. І таму, калі пісаць загаловак Брэмен Мінск, гэта такі цікавы момант, што мы можам пабачыць адну і тую ж шыльду, але ў розных гарадах у Брэмене, і таксама можам пабачыць яе ў Мінску. Таксама на тэрыторыі Менскага гета захавана памяць і пра падпольны рух, і адным з самых выбітных дзеячоў падпольнага руху гэта быў Міхаіл Гебелеў. Доўгі час назва вуліцы не была названа ў гонар Міхаіла Гебелева, гэта адбылося толькі ў 2005 годзе. І калі перайменавалі гэтую вуліцу, на будынку усталявалі вось такую шыльду. Калі звычайны чалавек глядзіць на гэтую шыльду, ён можа пабачыць чалавека, можа пабачыць калючы дрот і пабачыць кола. Асаблівасцю Мінскага гета з'яўлялася тое, што вязні насілі нашыўку ў відзе менавіта лапы, такога жоўтага кола. Гэта быў дыяметр каля 10 сантыметраў, і гэта была асаблівасць. І таму, калі разглядаць менавіта фотаздымкі, якія датычацца Мінскага гета, можна пабачыць, калі ты бачыш лату, ты разумееш, што гэты фотаздымак быў зроблены Мінскім гета. У іншых гета былі шасціканцовыя зоркі, якія выкарыстоўваліся для таго, каб пазначыць вязняў гета. Апроч падпольнага руху варта ўзгадаць таксама яшчэ адно месца, якое знаходзіцца у аколіцах Мінска, даже за Мінскам. Гэта ў нас тэрыторыя канцэнтрацыйнага лагера ці месца масавага забойства, гэта Трасцянец. Калі глядзець на гэтую мапу, мы з вами можам пабачыць две вёскі: Вялікі Трасцянец, Малы Трасцянец. Гэта тое месца, якое ў часы вайны стала месцам, дзе загінула 206 500 чалавек. Калі казаць пра Малы Трасцянец, сама тэрыторыя складалася з 3 частак, і месца, дзе у нас тут знаходзіцца сямёрка, гэта у нас такі лесочак Благаўшчына, гэта было месца масавых расстрэлаў, пра яго таксама будзе асобная гаворка. На тэрыторыі Малога Трасцянца знаходзіліся Шашковка, гэта была печ крэмацыйная, і таксама знаходзіліся пабудовы, якія выкарыстоўваліся менавіта як такі лагер. Калі казаць пра Малы Трасцянец, гэта найбуйнейшы лагер, які знаходзіўся на тэрыторыі Беларусі. І калі казаць менавіта пра тыя часткі, якія звязаны з яўрэйскай гісторыяй, першая частка гэта ў нас будзе непасрэдна Благаўшчына. Але не было так адразу, што на тым месцы з'явіцца помнік, дзе будзе напісана, што тут загінулі яўрэі, колькі іх загінула. І тое, што з'явілася ў 60-е гады, гэта было некалькі помнікаў. Адзін з такіх помнікаў гэта помнік, які знаходзіцца ў вёсцы Вялікі Трасцянец. Што цікава, яго усталёўвалі такім чынам, каб ён быў бачны з дарогі, калі людзі прыязджалі, але ён не датычыўся непасрэдна гісторыі месца знішчэння. Таксама помнікі, якія усталёўваліся ў савецкія часы, на іх пісалі, што на гэтым месцы фашысцкімі палачамі сжигались мирныя савецкія граждане. І тут не было акрэслена, што там загінула вялікая колькасць яўрэяў. Але ж у нашыя часы з'явяцца такія месцы, нагадвальнікі пра тое, што гэтае месца таксама звязана і з яўрэйскай трагедыяй.
Тут таксама будзе такая крышку гісторыя пра пошукі. Я шмат чытала пра Благаўшчыну, але ніколі там не была до 2016 года. І ў 2016 годзе, гэта было лета, мы паехалі сябрам катацца на роварах, і я яму кажу, што слухай, ёсць такое месца, яго трэба знайсці, гэта месца памяці. І ён мне кажа, нет там нічога, там вялікая сметніца, калі хто быў, ён уяўляе. І ён кажа, лес, там няма нічога. І вось мы з ім на роварах ехалі, праехалі сметнік, там была некая невялікая гара, якую немагчыма было праехаць з роварамі, таму мы яе выходзілі. І ён мне кажа, зачем мы туды ідзем? Там нічога няма. Але я кажу, не, нам трэба гэта знайсці. І вось вы зараз бачыце па левым баку адзін фотаздымак, гэта вось прыблізна тое, як мы пабачылі гэта. Але калі мы зайшлі вглуб, мы пабачылі помнік, на якім адзначана, што тут загінулі яўрэі, і таксама мы пабачылі дрэвы, на якіх былі ўсталяваны жоўтыя таблічкі. А наконт жоўтых таблічак асобная гісторыя, гэтыя таблічкі з імёнамі, яны з'явіліся ў 2011 годзе. Калі ў Беларусь прыехала Вальтраут Бартон, у яе загінула цёця ў Трасцінцы, і яна, калі прыехала першы раз у Беларусь, яна чакала, што яна пабачыць нейкае месца памяці. Але так здарылася, што яна прыехала таксама прыблізна, як мы пабачыла гэты лес, і што яна вырашыла? Яна вырашыла усталёўваць таблічкі. Праз год яна вяртаецца, яна баялася, што гэтыя таблічкі знялі, бо гэта было не зусім законна, але яна гэтыя таблічкі знайшла, і з кожным годам яна гэтыя таблічкі таксама развешвала, і ўсё больш імёнаў вярталася ў гэтае месца. Чаму менавіта гэтае месца? Бо гэта было месца расстрэлаў, калі існаваў Малы Трасцінец. І шмат хто з тых людзей, якія загінулі, яны не маюць сваіх пахаванняў, не маюць сваіх магіл, і вось гэтая таблічка, гэта напамін пра гэтых людзей. Зараз у Благаўшчыне гісторыя крышку змянілася. У 2018 годзе там быў адкрыт мемарыял, і вы можете пабачыць, як гэта выглядае зараз. Ёсць указатель, што тут знаходзяцца мемарыяльныя могілкі, таксама бачна гэтыя таблічкі, іх, магчыма, не так шмат, як гэта было там у 2016 годзе, і таксама ёсць частка, мы можам пабачыць з вами вось гэтая канструкцыя, нагадвае, як вагоны, у якіх дэпартавалі сюды людзей. Таксама падчас экскурсіі людзі праходзяць некалькі пляцовак, якія распавядаюць гісторыю гэтага месца. Што цікава, вяртаючыся да жоўтых таблічак, я вельмі, хоць і гісторык, я люблю распавядаць перш за ўсё гісторыі людзей, гэта мне падыход больш бліжэй, чым, напрыклад, я вам скажу, што вось тут загінула 100 ці 150 тысяч чалавек. Ну, лічба гэта добра, але калі я хачу, каб чалавек штосьці памятаў, я, напэўна, распавяду нейкую гісторыю. І вось калі вы уважліва паглядзіце, вы пабачыце фотаздымак, і пад фотаздымкам ёсць надпіс «Тэрэзія Бродзе». Гэта жанчына, яна была прывезена ў Малы Трасцінец, яна загінула Малым Трасцінцы, і доўгі час яе сям'я не ведала пра яе лёс. Тэрэзія была дэпартавана з Вены з Аўстрыі, і толькі калі ў 2018 годзе пачалі вывучаць Благаўшчыну, калі пачалі вывучаць таксама пра гісторыю аўстрыйскіх яўрэяў, якіх дэпартавалі ў Беларусь, было высветлена, як склаўся лёс Тэрэзіі, і родзічы, якія думалі, што яна загінула ў Аўшвіцы, яны са здзіўленнем даведаліся, што насамрэч іх цёця загінула непасрэдна ў Малым Трасцінцы. Недаўна літаральна быў усталяваны помнік, які прысвечаны дэпартаваным аўстрыйскім яўрэям. Ён складаецца з 10 пліт. І калі вы зараз будзеце глядзець па правы бок, вы пабачыце, як хвалі імёны Тэрэзія, Ільяс, Бертольд і гэтак далей. Гэта сапраўдныя імёны, якія знайшлі ў спісах дэпартаваных яўрэяў з Аўстрыі. І за кожным такім іменем хаваецца нейкая гісторыя. І вось калі параўноўваць гэтую таблічку Тэрэзія Бродзе жоўтую, і вось глядзець на гэтае імя Тэрэзія, мы з вами можам даведацца, што вось была такая жанчына, якая, на жаль, была забіта ў Малым Трасцінцы, калі яе прывезлі з Вены. Гэты мемарыял, ён паўстаў на тэрыторыі, дзе зараз знаходзіцца бліжэй насупраць Чабаноў, дзе знаходзіцца брама памяці. Ён складаецца з 10 частак, і кожная з частак яна сімвалізуе колькасць эшелонаў яўрэяў, якіх дэпартавалі з Аўстрыі. Таксама, калі казаць не толькі пра Мінск, ёсць яшчэ некалькі
месцаў памяці. Адно з такіх месцаў гэта у Наваградку ёсць музей яўрэйскага супраціву. Я не буду вам распавядаць гэтую гісторыю пра то, як там прарылі тунэль, як збежалі ў партызанскі атряд братоў Бельскіх, бо гісторыя вельмі цікавая, і гэта дакладна не 5 хвілін расповеду. Але там ёсць адзін помнік, які мяне вельмі ўразіў. Гэта помнік, які прысвечаны дзяўчынцы, якую завуць Міхле Сасноўская. Гэты помнік яшчэ называюць «Жаданне жыць». Міхле Сасноўская, яна знаходзілася ў гета, у Наваградку, ёй удалося збегчы, але яе выдалі. І яна была забіта. І калі ўжо паўстаў музей яўрэйскага супраціву, было прынята рашэнне усталяваць помнік, які бы быў звязаны таксама з асобай. Ёсць фотаздымак, які вы зараз бачыце па правым баку. Гэта фотаздымак яшчэ даваенны. Гэта дзяўчынка Міхле. Яна падчас свята Пурыму ў такім вельмі прыгожым касцюме. І мы з вами бачым, што з фотаздымка дзяўчынку у нас перанеслі ў гэты помнік. Што цікава, летам мінулага года з'явілася інфармацыя, што на базе музея яўрэйскага супраціву, які знаходзіцца ў Наваградку, з'явіцца таксама музей, які будзе звязаны з Халакостам. Таму я думаю, што ў бліжэйшых пару гадоў нас таксама чакае цікавая гісторыя, што будзе з гэтым месцам. Але каму цікава, можаце пагугліць гісторыю пра братоў Бельскіх, пра Надзібокскую пушчу, пра гісторыю выратавання і ўвогуле пра Наваградак. І калі ёсць такая магчымасць, то вельмі раю таксама з'ездзіць, паглядзець гэтае унікальнае месца. Апроч ахвяр, варта таксама ўзгадваць тыя месцы, якія звязаны з тымі людзьмі, якія дапамагалі ў самыя складаныя часы. І адзін з такіх людзей гэта у нас Ціўне Сугіхара. Гэта быў японскі консул, які знаходзіўся ў Літве, але дзякуючы яго дзейнасці ён выдаваў візы ў Японію. І частка яўрэяў гэтымі візамі скарысталася, і тым самым яны ўратавалі сваё жыццё. Што цікава, калі Сугіхару папрасілі пакінуць Літву, яму ўдалося аддаць печатку, якую пасля таксама людзі выкарыстоўвалі для таго, каб зрабіць сабе візу. Што цікава, гэтая шыльда яна ўсталявана ў гарадскім пасёлку Мір, гэта фотаздымак 2020 года. І таксама Ціўне Сугіхара, ён носіць званне праведнік народаў свету. Гэта такое званне, якое дае інстытут Яд Вашем тым, хто ў часы Халакоста яны ўратоўвалі яўрэяў. Ёсць розныя гісторыі, напрыклад, ёсць гісторыі, калі чалавек уратоўваў і мог, напрыклад, быць таксама за гэта пакараны, але ёсць і гісторыі з вельмі добрым канцом. Наконт Сугіхары гэта вельмі такі файны прыклад таго, як адзін чалавек уратаваў каля 6000 чалавек. Гэта такая лічба прыблізная, бо яшчэ была лічба тых віз, якую удалося зрабіць ужо, калі ён проста пакінуў печатку. Падсумоўваючы пра беларускія месцы, хочацца адзначыць, што ў нас ёсць помнікі, якія ўсталяваны на месцах буйных месцаў знішчэння, такіх як Мінская гета, Трасцінец. Таксама у нас ёсць помнікі індывідуальныя, якія прысвечаны канкрэтным асобам, ну і таксама ёсць узгадкі пра праведнікаў народаў свету. Наступная краіна, пра якую варта адзначыць, гэта Польшча. Калі казаць пра Польшчу, то па тых дадзеных, які дае Яд Вашем, на пачатак вайны там жыло 3 мільёна 300 тысяч яўрэяў. Пасля сканчэння вайны там засталося толькі 380 тысяч. І гэта вельмі жудасная лічба, калі ўяўляць, колькі людзей загінула на тэрыторыі Польшчы. Гэтыя людзі, яны загінулі на тэрыторыі 6 канцлагероў, якія знаходзіліся ў Польшчы, і таксама на тэрыторыях гета, якія ствараліся як у буйных, так і ў маленькіх населеных пунктах. Гэты фотаздымак, які вы бачыце, гэта тэрыторыя Біркінау, пра яго таксама зараз будзе невялічкая ўзгадка. Калі казаць пра месцы памяці ў Польшчы, напэўна, самае першае месца, пра якое варта ўзгадаць, гэта Аўшвіц-Біркінау. Гэта самае буйное месца знішчэння падчас Другой сусветнай вайны. Лічбы вар'іраваліся. Зараз астатняя лічба гэта каля 1 мільёна 100 тысяч чалавек там загінула. І у гэтую лічбу большасць складаюць непасрэдна яўрэі, як і мясцовыя, так і яўрэі, якіх прывозілі таксама
тэрыторыі Еўропы. Калі казаць пра Аўшвіц-Біркенау, гэта яго правільная назва. Мы, на жаль, прывыклі вельмі часта называць Асвенцым. І заўсёды сумна становіцца, бо Асвенцым гэта горад, які жыве ў цені канцлагера. А калі мы хочам сказаць непасрэдна пра тэрыторыю канцлагера, мы выкарыстоўваем назву Аўшвіц-Біркенау. Яшчэ ёсць і трэцяя частка, гэта прамысловае прадпрыемства, але пра яго сёння ўзгадваць не будзем. І вы можете пабачыць, з левага боку у нас знаходзіцца уваход на тэрыторыю Аўшвіц з легендарнай брамай, і другая частка гэта в'язная рампа на тэрыторыі Біркенау. Калі казаць, як там захоўваюць памяць, трэба зразумець, што гэта перш за ўсё музейная прастора. Гэта месца, якое з'яўляецца таксама адным з аб'ектам сусветнай спадчыны ЮНЕСКО. І гэта месца, якое вельмі ахоўваецца. І месца, з аднаго боку, вельмі складанае для наведвання, але месца, якое варта наведаць хоць раз у сваім жыцці, каб уявіць і адчуць усю гэтую трагічнасць і жах гэтых падзей, якія адбываліся ў перыяд вайны. Калі казаць пра тое, як там захоўваецца памяць, ёсць у блоках створаны музейныя экспазіцыі, якія прысвечаны розным накірункам. Падчас наведвання можна даведвацца як гісторыю узнікаў, якія былі на тэрыторыі Аўшвіц-Біркенау. Таксама можна пабачыць іх асабістыя рэчы. Вы можете зараз пабачыць валізкі, з якімі ехалі людзі. І што цікава, ёсць аддзелы, якія займаюцца кансервацыяй гэтых музейных экспанатаў, і бываюць нават неверагодныя знаходкі. Недаўна, калі я там была, яны знайшлі дзіцячыя баціначкі, яны даведаліся гісторыю гэтай сям'і, і яны яе размясцілі ў экспазіцыю. Таксама там ёсць абутак. Ёсць часткі, якія нельга рабіць фотаздымкі. Напэўна, вы чулі, гэта тая частка, дзе знаходзяцца жаночыя валасы і не толькі. Напэўна, самая цікавая частка, якая распавядае больш за ўсё пра Халакост, гэта будзе 27-й блок, бо там знаходзіцца яўрэйская выстава. На гэтай выставе можна пабачыць кнігу імён, і тут ёсць тыя імёны, якія ўдалося аднавіць. І вось гэта разварот гэтай кніжкі, яна, уявіце сабе, проста цэлы пакой, вялікая, ты праходзіш, і ты проста, каб все гэтыя імёны пабачыць, тебе патрэбна не адзін дзень. Некалькі, напэўна, тыдняў цябе зойме, каб даведацца тыя прозвішчы, якія ёсць. Гэта імёны тых, каго атрымалася узгадаць і знайсці з вязняў Аўшвіца. І не толькі. Таксама у гэтым блоке знаходзіцца такая вельмі кранальная частка. Гэтая частка прысвечана дзецям. На сценах можна пабачыць дзіцячыя малюнкі, і таксама ёсць адсылкі да звычайнага яўрэйскага жыцця, бо там знаходзяцца розныя фотаздымачкі, якія паказваюць, як людзі жылі да падзей вайны. Другая частка, пра якую сёння ўжо ўзгадвала, гэта Біркенау. Гэта было тое месца, куды ўжо прыбывалі эшэлоны вельмі масава. І, на жаль, у людзей было толькі два выхада. Першы выхад – гэта калі ты быў здаровы, цябе маглі пакінуць на прымусовыя працы і пакінуць у Біркенау. Другі выхад, ён, на жаль, вельмі сумны, бо там знаходзіліся крэмацыйныя печы, крэматорыі, і таксама дзейнічалі крэматорыі, газавыя камеры, і, на жаль, людзі ўжо не выходзілі назад. То есть там шмат у каго жыццё менавіта скончвалася. З такога цікавага, там ёсць фрагменты вагонаў і калейкі, якая дзейнічала ў часы вайны. І таксама ёсць вялікая частка, яна знаходзіцца паміж двумя газавымі камерамі, якіх разбамбілі падчас сканчэння вайны. І там ёсць шыльды на розных мовах. І вось якраз у ніжнім левым вугле мы з вами можам пабачыць шыльду на беларускай мове. І тут адзначана, што тут загінула каля 1,5 мільёна мужчын, жанчын і дзяцей, пераважна яўрэяў з розных краін Еўропы. Гэтыя шыльды, яны даюцца на розных мовах, і вельмі цікава назіраць, калі туды прыязджаюць турыстычныя групы, яны з розных краінаў, вельмі вялікае наведванне. І звычайна экскурсаводы кажуць, каб кожны шукаў менавіта той тэкст, які напісаны на яго роднай мове. Яшчэ одно месца, пра якое варта ў Польшчы ўзгадаць, гэта тэрыторыя Варшаўскага гета. Гэта таксама адно з буйнейшых гет, якое знаходзілася на тэрыторыі Польшчы. Па падліках там знаходзілася каля 400 000 чалавек.
І 80 тысяч гэта тыя, хто загінулі на тэрыторыі варшаўскага гета. Калі казаць пра тое, як захоўваецца там памяць, то важна адзначыць, што на тэрыторыі двух раёнаў Варшавы ёсць 22 памятных знака. І гэтыя знакі яны выглядаюць досыць тыпова. Першае, што вы бачыце, гэта мапа Варшавы і зазначана тэрыторыя варшаўскага гета. Другая частка гэта нейкі гістарычны кавалак і таксама фотаздымак. І трэцяя частка, гэта трэба паглядзець ужо на падлогу, пазначана мур гета в 1943 год. Гэтыя помнікі яны паўсталі на пачатку 2000-х гадоў у Варшаве. І яны таксама адна з адсылак пра тое, як менавіта звычайна шпацыруючы па горадзе, як мы можам дакрануцца да тэмы Халакоста. Яшчэ, што варта зазначыць, мы ведаем, што на тэрыторыі варшаўскага гета было паўстанне, і звычайна у красавіку 19-го кожны год можна пабачыць людзей, якія раздаюць вось такія жоўтыя кветачкі. Гэта ў нас нарцысы, і на іх напісана «Паўстанне в геце варшавскім». Звычайна 19 красавіка людзі апранаюць такія жоўтыя кветачкі. Гэта ініцыятыва, якая астатніх некалькі гадоў працуе ў Варшаве і не толькі. Ва Вроцлаве таксама мы такое бачылі. І вось у мінулым годзе таксама зрабілі вось такі мурал, каб нагадаць пра падзеі паўстання ў варшаўскім гета. Таксама ёсць адна цікавая аналогія. У Варшаве ёсць яшчэ музей Палін, музей яўрэяў, таксама вельмі шыкоўны, вельмі раю яго наведаць хаця бы раз у жыцці. І каля музея знаходзіцца помнік, які прысвечаны героям гета. Што цікава, у Іерусаліме на тэрыторыі Яд Вашем знаходзіцца такі ж помнік. Вось вы можете пабачыць з левага боку у нас знаходзіцца мемарыял, які знаходзіцца каля Палін у Варшаве, і другая частка, такая як цагляная, гэта у нас на тэрыторыі Іерусаліма у Яд Вашем. З цікавых аб'ектаў таксама, калі шпацыруеш па Варшаве, ўздоўж вуліцы Простай можна пабачыць вось такі цікавы калодзеж. І калі у яго зазірнуць, ты можаш пабачыць, што там ёсць лесвіца і далонькі, якія выбіраюцца адкуль з падземя. Гэта гісторыя датычыцца канца ліквідацыі, то есть калі ўжо ліквідавалі гета на тэрыторыі Варшавы, была група людзей, якім удалося ўратавацца, якія праз тунэлі выбраліся, і гэта было 40 чалавек. І у напамін пра гэтыя падзеі была ўсталёвана вось такая цікавая скульптурная кампазіцыя, і вось калі яе абходзіш, нібыта вось як далонькі людзі вылазяць, і гэта вельмі моцна ўраджвае. На вуліцы Простай у цэнтры горада таксама такую частку можна пабачыць. І яшчэ одно месца, пра якое варта ўзгадаць, гэта ў нас Люблін. У Любліне таксама, калі уважліва глядзець пад ногі, можна пабачыць на тратуарнай пліткі граніцы гета, якое існавала. І таксама ёсць вельмі цікавы ліхтар памяці, які з'явіўся ў 2004 годзе, і ён гарыць заўсёды. І гэта як напамін пра тое, што ёсць свет, якога ўжо няма. Ён нагадвае таксама пра яўрэйскіх суседзяў, якія калісьці жылі ў Любліне, але якія, на жаль, не перажылі Халакост. І яшчэ одно месца, пра якое варта ўзгадаць у Польшчы, гэта музейныя прасторы. Мы ўжо казалі пра Аўшвіц-Біркенау. У Кракаве ёсць такое месца, якое называецца «Фабрика Шиндлера». Ёсць фільм, шмат хто ведае, хто такі Оскар Шиндлер, што ён падчас Другой сусветнай вайны, у яго было прадпрыемства, ён прадастаўляў працу для яўрэяў, тым самым ён іх выратоўваў. Але для мяне было адкрыццё, што у 1993 годзе Оскар Шиндлер, ён атрымаў званне праведнік народаў свету, як мы ўжо казалі пра Сугіхару. І цікава, што вось гэты сертыфікат, які захоўваецца ў Яд Вашем, напісана, што Оскар і Эмілія Шиндлер. Бо да Оскара ёсць прэтэнзія, што першапачаткова ён дзесьці гвалтоўна ставіўся да яўрэяў, а ўжо пасля ён ім дапамагаў, а яго жонка, яна бескарысна гэта рабіла. І таму ўпісана Оскар і Эмілія Шиндлер. Калі мы глядзім на гэтую шыльду, мы бачым з вами толькі пра Оскара Шиндлера, але насамрэч Эмілія таксама, яго жонка з тым, каб ён атрымаў званне праведнік народаў свету, таксама звязана. І астатняя частка, пра якую сёння мы таксама ўзгадаем, гэта нямецкія месцы памяці, бо
Што Беларусь, што Польша гэта былі тыя месцы, дзе загінула вялікая колькасць людзей. Гэта месца, дзе мы ў асноўным кажам з вами пра ахвяраў. Таксама гэта месца, дзе мы скажам пра моманты гераізма, пра моманты пра моманты уцечак і ці нейкіх неверагодных гісторый, як людзі ўратоўвалі адзін аднога. Калі ж мы з вами кажам пра Нямецчыну, у Нямецчыне менавіта фарміравалася культура памяці ў такім накірунку, як Нямецчына яна была прызнана злачынцам, то есть нацысцкія злачынцы, частка з іх была пакарана пасля Другой светнай вайны, шматлікія судебныя заседанні, якія адбывалася. І таксама цікава, як ўсё ж такі Нямецчына яна жыве з гэтым такім траўматычным, страшным мінулым. І вось якраз вы зараз бачыце фотаздымак з мемарыяла забітых яўрэяў у Берліне, які з'яўляецца адным з самых важнейшых месц памяці на тэрыторыі сучаснай Нямецчыны. Але ж гэта не толькі тое месца, якое можна пабачыць у тым жа Берліне. Можна таксама яшчэ пабачыць, дзе знаходзіцца станцыя Грюневальд у Берліне, шлях 17. Гэты путь, ён быў адкрыт у 90-е гады, і на ім знаходзіцца шыльда і знаходзіцца ўздоўж рэйс. Калі вы уважліва паглядзіце, вы пабачыце дату 14.11.41 года, пабачыце лічбу 956 юден яўрэяў, Берлін-Мінск. На гэтым шляху не ездзяць цягнікі, гэта месца памятнае, кавалак чыгункі, ён выдзелены дзеля таго, каб на літах напісаць пра колькасць, пра даты і пра накірункі. То есть з гэтага месца дэпартавалі ў 1941 годзе, і такім чынам захоўваецца памяць і зараз. Калі я там была, я чула пра гэты шлях 17, я яго вельмі доўга-доўга шукала, бо там не так, што ты выйшаў і адразу тебе трэба перайсці, паблукаць крышку, і некалькі памятных знакаў яны нагадваюць пра гэтыя падзеі. На гэтым фотаздымку мы бачым менавіта ўзгадку пра Берлін-Мінск, бо былі дэпартацыі на тэрыторыі таксама мінскага гета. Як я ўжо ўзгадвала, гэта месца, якое ў нас прысвечана, гэта помнік забітым яўрэям Еўропы. Яго, калі рабілі, была вялікая падтрымка таксама і публічных асоб. І калі казаць пра яго адкрыццё, яго адкрылі ў 2005 годзе. І што ён сабою уяўляе? Гэта 2700 церых пліт. Яны маюць розны памер і розныя аб'ёмы, і ты, калі там знаходзішся, у залежнасці ад таго, у якой ты частцы, ты адчуваеш сябе па-рознаму. Самая высокая гэта 4,5 метры, і ты можаш проста спачатку ісці, калі тебе, напрыклад, па пояс, а пасля ты будзеш паглыбяцца. Гэта, напэўна, той мемарыял, у якім, калі ты знаходзішся, ты адчуваеш і нейкую пусташ, і ты рэфлексіруеш пра шмат падзеяў, якія адбываліся менавіта ў часы вайны. Гэты помнік, ён можа мець такое вельмі ўражлівае значэнне, і калі вось паглядзець, гэта быў фотаздымак восенню зроблены, на плітах таксама ложаць кветкі, гэта ўжо была такая мясцовая ініцыятыва, гэта ўжо пасля падзей, якія адбыліся ў Ізраілі ў кастрычніку. Пад гэтым мемарыялам знаходзіцца музейная прастора. Пра яе, на жаль, не шмат людзей ведае, але таксама варта туды схадзіць. Там ёсць расповеды і пра беларускі кантэкст таксама, і ёсць гісторыі ўвогуле пра людзей. Ёсць такая зала, дзе адчытваюцца імёны людзей, якія згінулі ў Халакосце. Яшчэ ёсць адзін від помнікаў. Гэта помнікі, якія знаходзяцца на тых месцах, дзе адбываліся пагромы яшчэ да пачатку вайны. І варта ўзгадаць падзеі крыстальнай ночы. Гэта падзея 1938 года, 9 лістапада. І у Ганноверы ёсць такое месца, дзе калісьці знаходзілася вялікая сінагога. Яна была разрушана пад час менавіта пагрома, яна не захавалася, і зараз на яе месцы знаходзіцца вось такі цікавы помнік, які нагадвае, што на гэтым месцы калісьці знаходзілася сінагога, можна пабачыць яе абрысы сімвалічныя, якія створаны.
Гэта таксама тая гісторыя, пра якую варта казаць, бо мы звычайна думаем, што Халакост гэта толькі ў нас падзеі непасрэдна звязаныя з вайной, з канцлагерамі, з гета, але таксама гэта тыя падзеі, якія мелі месца таксама ў 30-е гады. І таму вось гэты фотаздымак гэта таксама адсылка да таго, што яшчэ ёсць адзін момант, які варта памятаць, калі ты даследуеш культуру памяці пра Халакост. І ўжо амаль што мы з вами будзем выходзіць на такую фінішную нашу адлегласць. Ёсць яшчэ адзін від памяці. Напэўна, гэта самы мой любімы від памяці, за якім я ўжо, можна сказаць, што палюю не адзін год. Гэта камні преткновення, либо Штопельштайна. Гэта праект нямецкага артысты, які паўстаў у 1997 годзе. І сэнс гэтага праекта усталёўваць невялічкія кавалачкі, невялічкія пліткі памерам да 10 сантиметров, на якім будзе напісана нейкая цікавая інфармацыя. І калі казаць про камні преткновення, першапачаткова яны пачалі з'яўляцца не вельмі актыўна, але ёсць нават спецыяльная старонка, ёсць мапы, дзе можна пабачыць, як і дзе можна знайсці камні преткновення. Чаму называецца камні преткновення? Усё проста. Ты калі ідзеш па вуліцы, магчыма, ты там штосьці заўважыў ці не заўважыў, ты спатыкаешся. І калі ты спатыкаешся, твой погляд, ён будзе глядзець уніз. І калі ты глядзіш уніз, ты можаш пабачыць вось гэтыя маленькія каменьчыкі. На гэтых каменьчыках напісана звычайна імя, прозвішча, дата народзінаў, калі вядома, і тое, як склаўся лёс гэтага чалавека. Вось, напрыклад, тут гэта нямецкія камні преткновення. Тут напісана, што гэта была жанчына Іргман. Яна была накіравана в Равенсбрюк, дзе яна загінула ў лютым 1945 года. Гэтыя каменьчыкі, іх не так, што рандомна усталёўваюць у нейкім месцы, яны усталёўваюцца каля былых жылых дамоў, дзе жылі непасрэдна гэтыя людзі. І таму гэта такая вельмі вялікая таксама праца пошука тых адрасоў, дзе можна было усталяваць такі камень памяці. За ўвесь час, калі я палюю на гэтымі камнямі памяці, я бачыла розныя прыклады. Былі, напрыклад, камні памяці буквально там адзін. Былі камні памяці, калі там цэлая сям'я. Напрыклад, вы зараз можете пабачыць, тут ажно 11 у нас такіх маленькіх каменьчыкаў, і ў кожнага ёсць свая гісторыя. У асноўным частка яўрэяў, яна была выслана да лагероў. Ёсць камні, на якіх сустракаецца слова кіндертранспорты. Кіндертранспорты пазначае, што гэта быў дзіцёнак, якога удалося вывезці ў Англію, і в Англіі ён перажыў падзеі Другой сусветнай вайны. Ёсць вельмі сумныя каменьчыкі, напрыклад, як тут вось ужо было згадана, што чалавек загінуў у лютым 1945 года. Гэта камні памяці, якія я сустрэла ў Нямецчыне, але ў Нямецчыне астатні год у мяне ёсць пошук тых камянёў, якія звязаны з Мінскам, і вось гэта Гамбург. В Гамбурге мне удалося атрымаць ажно 3 такіх каменьчыка, на якіх напісана Мінск. Я ведаю, што ў Празе, гэта не Нямецчына, гэта ўжо Чэхія, ёсць камень памяці, на якім напісана мінскае гета. Я таксама, гэта вось адна з мэтаў, гэты каменьчык знайсці. Тут напісана імёны сям'і, якая была дэпартавана ў 41 годзе, і яны загінулі ў Мінску. І больш ніякай інфармацыі мы тут не бачым. Яшчэ ёсць гісторыя самага ніжняга каменьчыка, які знаходзіцца па левым баку. Тут указана акцыя Т4. Акцыя Т4 гэта падзеі, якія звязаны з асобамі з інваліднасцю. І, на жаль, у часы Другой сусветнай вайны ў Нямецчыне быў спецыяльны інстытут, які знаходзіўся на вуліцы Тиргартен у Берліне. І гэта былі людзі, якіх забівалі, прыязджалі такія шэрыя аўтобусы, і людзей проста вывозілі. Гэта былі людзі, якія мелі асаблівасці псіхічнага развіцця і гэтак далей. І вось калі мы бачым з вами акшн Т4, гэта пазначае, што чалавек загінуў менавіта ў выніку гэтай акцыі.
Яшчэ адна частка з улікам таго, што мы з вами кажам не толькі пра Нямецчыну, варта ўзгадаць пра Польшчу. У Польшчы таксама ёсць гарады, дзе сустракаюцца камні памяці, іх не так шмат, як гэта можа быць у Нямецчыне. Ну і з улікам таго, што я жыву ва Вроцлаве, было бы дзіўна, калі б ва Вроцлаве гэтыя каменьчыкі я не адшукала. Вы бачыце тут два камні, якія прысвечаны сям'е Трэйтал, і таксама можна прачытаць гісторыю, што яны адна была вывезена на працы прымусовыя і совершила самагубства, адна была забіта ў гета, і таксама ёсць асобны каменьчык, які прысвечан Эдит Штайн. Калі казаць пра гэты каменьчык памяці, у нас ёсць ва Вроцлаве дом Эдит Штайн, і гэта толькі адзін каменьчык, хаця ўся яе радзіна, вся яе сям'я, яна пастрадала падчас Халакоста, і шмат хто кажа, што сумна, што толькі Эдит Штайн, адзін каменьчык, трэба было бы ўсю сям'ю тут паказаць. І ў нас застаецца яшчэ адна краіна, гэта Беларусь, і я разумею, што ў Беларусі я вам не магу паказаць камні памяці. Справа ў тым, што ў Беларусі іх няма. І гэта надзея на тое, што можа калі-небудзь так здарыцца, што ўсё ж такі вось гэты спосаб памяці канкрэтна пра чалавека таксама з'явіцца ў Беларусі, бо ў нас таксама ёсць такія гісторыі, якія варта было бы ўзгадаць. Я разумею, што зараз было вельмі шмат рознай інфармацыі. Я ніколі не стаўлю сабе мэту распавесці ўсё. Мая мэта перш за ўсё зацікавіць. Для мяне самы лепшы вынік, калі, напрыклад, пасля расповеду чалавек шпацыруе па свайму роднаму гораду ці, напрыклад, па нейкаму месцу, знойдзе штосьці цікавае, што звязана ў нас яўрэйскай гісторыі. Ці, напрыклад, з'ездзіць у месца памяці, і тады я буду лічыць, што мая мэта ў гэтым выканана. І вось у канцы гэта фотаздымак таго калодзежа, які я вам уже паказвала, з Варшавы на вуліцы Простай. Мне гэта вельмі фотаздымак падабаецца, бо з аднаго боку можна пабачыць драпач хмарачосы, якія вельмі так добра атражаюцца ў гэтым калодзежы. Можна пабачыць таксама зорку, можна пабачыць рукі, якія выбіраюцца. Ну і таксама неба, як такую надзею на тое, што ўсё ж такі, якая не бывае парой трагічная, страшная гісторыя, што нужна захоўваць і надзею, веру ў лепшае, і таксама ўсё ж такі шукаць розныя цікавыя гісторыі, якія былі таксама ў такія страшныя часы, як у часы Халакоста.